Вітаю, шановне господарство. Новини дня у ефірі. Анастасія Русецкая. Запрашаю. У аб'яднанні силавікоў «Байпол» распавялі, як менавіта нерэгулярныя мігранты трапляюць у Польшчу з боку Беларусі. Паводле арганізацыі, гэтыя акцыі ладзяцца пад кантролем спецслужбаў Лукашэнкі. Вялікая група лікам да 100 мігрантаў дэманстратыўна атакуе мяжу і сцягвае на сябе ўвагу польскіх памежнікаў. У гэты ж час меншыя групы да 5 асобаў скрытна ломяць агароджу і пасля пераходу на польскі бок бягуць у лес. Між тым, прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск абвесціў пра намер іншых дзяржаваў Еўразвязу далучыцца да ініцыятывы Варшавы пад назвай «Усходні шчыт». Гэты праект прадугледжвае дадатковыя выдаткі на ахову мяжы з Беларуссю і Расіяй. Толькі з пачатку чэрвеня суседнія краіны Еўразвязу спынілі больш за 3000 спробаў незаконнага пранікнення з Беларусі. У Беларусі з'явіўся чарговы 13-ы атрад спецназу Міністэрства ўнутраных справаў. Яго стварылі ў Віцебску і далі яму назву «Віцязь». На цырымоніі адкрыцця байцам уручылі ключы ад службовых кватэраў. У задачы новага спецпадраздзялення, як і іншых падобных, будзе ўваходзіць барацьба з дыверсійна-разведвальнымі групамі. Байцоў могуць таксама прыцягнуць да аховы дзяржаўнай мяжы. У 2020 годзе ўнутраныя войскі бралі ўдзел у задушэнні масавых паслявыбарчых пратэстаў. Новыя спецпадраздзяленні пачалі актыўна фармавацца з канца 2022-го. У першую чаргу з кантрактнікаў, якія раней адслужылі ва ўнутраных войсках. Міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў прыляціць у Мінск 24 чэрвеня з двухдзённым афіцыйным візітам. Пра гэта паведаміла прадстаўніца расійскага замежна-палітычнага ведамства Марыя Захарова. Паводле Захаравай, візіт прымеркаваны да 32-й гадавіны ўстанаўлення дыпламатычных адносінаў паміж Масквой і Менскам. У праграме перамовы з Александром Лукашэнкам, сустрэчы са старшынёй Савету Рэспублікі Наталляй Качанавай і старшынём Палаты прадстаўнікоў Ігарам Сергіенкам, а таксама з міністрам замежных справаў Сергеем Алейнікам. У Ізраілі адмянілі канферэнцыю да 80-годдзя вызвалення Беларусі. Прычына – антысеміцкія выказванні Лукашэнкі. Пра гэта паведаміла выданне «Позірк» са спасылкаю на ўласныя крыніцы. У межах канферэнцыі планавалася цырымонія ўскладання вянкоў да манументаў у памяць пра габрэяў-партызанаў і змагароў гета. Раней, каментуючы актуальныя карупцыйныя справы супраць чыноўнікаў, Лукашенко заявіў, што больш за палову фігурантаў гэтых справаў габрэі. Маўляў, яны займаюць у Беларусі прывілеяванае становішча, крадуць і не думаюць пра сваю будучыню. Міністр замежных справаў Ізраілю Ісраэль Кац назваў гэтыя выказванні непрымальнымі і абуральнымі, а таксама відавочна антысеміцкімі. Расія ўначы атакавала дронамі 6 вобласцяў Украіны. Як паведамілі паветраныя сілы ЗСУ, з 21 беспілотніка «Шахед» збілі 19. Атаку зазналі Херсонская, Мікалаеўская, Днепрапятроўская, Кіраваградская, Хмельніцкая і Львоўская вобласці. Інфармацыя пра наступствы паступіла толькі з апошняй. Паводле мясцовых уладаў ад расійскай атакі пацярпеў мужчына. Пашкоджаныя шматпавярховік, офісны будынак і некалькі прыватных дамоў. 10 085. Столькі расійскіх вайскоўцаў пасля пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне прайшлі праз суды за ўхіленне ад службы. Звесткі апублікавала выданне «Медыязона». Большая частка выпадкаў звязаная з самавольным пакіданнем вайсковай часткі. Судзілі таксама за невыкананне загадаў і дэзерцірства. Лічба салдатаў, супраць якіх справы ўжо заведзеныя, але пакуль не трапілі на разгляд, невядомая. Большая частка вынесеных прысудаў умоўныя. Гэта значыць, што пасля іх абвяшчэння жаўнераў могуць вяртаць на фронт. Стасункі КНДР і Расіі вайшлі ў новы росквіт, заявіў Кім Чен Ын. На сустрэчы з Пуціным паўночна-карэйскі лідар падтрымаў Маскву ў вайне супраць Украіны. Пуцін у сваю чаргу заявіў, што Расія і Паўночная Карэя будуць развіваць гандлёвыя і плацежныя сістэмы, якія, цытата, не кантралююцца Захадам і разам выступяць супраць санкцыяў. Пуцін і Кім праехалі стоячы ў нямецкім лімузіне-кабрыялеце «Мерседес». Па маршруце руху картэжу вывесілі партрэты Пуціна, а ўздоўж дарог выстраілі тысячы людзей, якія размахвалі сцягамі Расіі і КНДР. Кіраўнікі краінаў падпісалі дамову аб стратэгічным партнёрстве. Яна прадугледжвае ў тым ліку ўзаемную дапамогу ў выпадку агрэсіі супраць аднаго з удзельнікаў дамовы, заявіў Пуцін.
Вайсковае камандаванне Ізраілю зацвердзіла план наступу ў Ліване, паведамляе выданне Times of Israel. Таксама прынятая пастанова аб паскораным правядзенні войскаў у баявую гатовасць. Планы правядзення ваеннай аперацыі з'явіліся ў той час, як на паўночнай мяжы Ізраілю з боку Лівану пачасціліся напады баевікоў Хізбулы і саюзных ёй палестынскіх ваенізаваных атрадаў. Ізраіль раней папярэджваў, што гэтыя атакі ў выпадку няўдачы дыпламатычных намаганняў прывядуць да ваеннай аперацыі для адцяснення групоўкі Хізбула ад ліванска-ізраільскай мяжы. У бабруйскай папраўчай калоніі пад забарону трапілі кнігі з волі, паведамляюць праваабаронцы з Мэйдэй Тым. Пасылкі для вязняў з гэтым змесцівам не прымаюць ужо цягам месяца. Адміністрацыя калоніі папярэдзіла зняволеных, што з ліпеня ва ўстанове зменяцца правілы атрымання бандэроляў з літаратураю. Да гэтага часу далі ўказанне, цытата, «паставіць кнігі на паўзу». Год таму правілы перадачы кніг асуджаным у калонію ўжо рабілі больш жорсткімі. З мінулага лета іх можна было перадаваць толькі двойчы на год. Пры гэтым не больш за 5 кніг вагою да 2 кілаграмаў у бандэролі. А назвы выданняў з указаннем аўтараў трэба было ўзгадняць з кіраўніцтвам калоніі. У Менску з акна 4-го паверху вываліўся 2-гадовы хлопчык. Ён быў у пакоі з роднымі і застаўся без увагі літаральна на хвіліну. Дзіця шпіталізавалі. Праводзіцца правяранне па факце здарэння. Як паведаміў следчы камітэт, паводле папярэдняй інфармацыі, хлопчык быў у пакоі з зачыненым акном. Дзіця ўзлезла на крэсла, а потым на пісьмовы стол, прыбудаваны да падаконня. Пасля чаго хлопчык абапёрся на маскітную сетку і выпаў разам з ёю. У следчым камітэце зазначылі, што акно было абсталяванае дадатковую блакадай, але яе не выкарыстоўвалі паводле прызначэння. Працаўнікі прапагандысцкіх медыяў атрымалі акрэдытацыю на Алімпіяду ў Парыжы. На гэта звярнула ўвагу Беларуская асацыяцыя журналістаў. Сярод іншых у Францыю могуць адправіцца прадстаўнікі інфармацыйнай кампаніі «Белта» і газеты «СБ Беларусь сегодня». Работнікі гэтых выданняў унесеныя ў санкцыйныя спісы Еўразвязу за прапаганду нападу Расіі на Ўкраіну. Да таго ж гульні будуць асвятляць журналісты парталу sport5.by праекту Белтэлерадыёкампаніі, якая таксама застаецца пад санкцыямі. У яе эфір у тым ліку выходзілі так званыя пакаянныя відэа з удзелам палітвязняў. Летняя Алімпіяда ў Парыжы пройдзе з 26 ліпеня да 11 жніўня. Беларускія спартоўцы выступяць на ёй у нейтральным статусе. Іхная дакладная колькасць пакуль не вызначана. Сёння спаўняецца 100 гадоў з дня нараджэння Васіля Быкава. Ушаноўваюць памяць выбітнага пісьменніка і ў Беларусі, і па-за яе межамі. У музеі дачы Васіля Быкава ў Ждановічах запланавалі сапраўдны марафон святкаванняў. Падчас быкаўскіх дзён будуць ладзіць экскурсіі, літаратурныя размовы, чаяванне ды літаратурныя гульні. Лекцыі, прэзентацыі, імпрэзы адбудуцца таксама за мяжою у Варшаве, Вільні і Празе. Сярод выступоўцаў Уладзімір Арлоў, Зянон Пазняк і Андрэй Хадановіч. У Валожыні на будынку раённай бібліятэкі з'явіўся мурал у гонар пісьменніка і драматурга, класіка беларускай літаратуры Вінцэнта Дунін-Марцінкевіча. Аўтар карціны, мастак Уладзімір Сайко. Графіці ён прысвяціў твору «Сялянка». Мурал посвященный великому белорусскому классику, песняру Винценту Дунину Марцинкевичу. И этот мурал в моем родном городе. Таксама Уладзімір Сайко стварыў у Валожыні мурал у гонар яшчэ аднаго славутага земляка, мастака Фердынанда Рушчыца. Калі вы глядзіце гэтае выданне ў Ютубе, заклікаю каментаваць і ставіць падабайкі. У мяне на гэтым усё. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы заўтра.